Любота. Вось так бы увесь вечер лежал бы. О, сябры, вы уже тут. Добрый вечер. Топа, Топочка, ты где? У колыханцы, где ж мне быть? Привітання усім. Салют. О, чого ти розлягся? О, так и ведал, что зараз почнется. Може, ти захворів? Дай любодок рануся. Тёмка, не треба. Я просто отпочил. Ай, ох, неужо не бачиш, что я вельми добра час провожу. Ой. Може, твоє бавлення часу і приємне, але ж пустое. Ты что, меня гультаем обозвал? Менавіта. О, уже и полежать нельга. А между іншим, усе мои свояки у лесе давным-давно спять и бачать кольоровые сны. Ну ти ж не яний, ти ж у нас медведик колиханочний, тому пропоную просто раніше спать кластися. Так и роблю. Бо моцний сон – залог доброго здоров'я. Ой, а вось ти ведаешь ты, что кони, коровы и овечки могут спать и стоячи, и лежачи. Не може бути. Однак гэта так. Сам у часописе читал. Вось толькі стоячи, яны не бачаць сны. Треба ж, як цікаво. О, гэта яшчэ што? А пра птушак, якія спять падчас палёту, чуў? Ні, ніколі. Між іншым, тыя з іх, хто на зімоўку ляціць, дарэчы, так заўсёды і робяць. Так само у часописі читав? Ага, толькі уяві, ляціць зграя, і адной з птушак так захацелася спаць. О, што рабіць? Што? Гэтая птушка залятае ў цэнтр зграі і толькі злёгку махае крыламі. Злёгку? Яна ж можа упасці. Не, іншыя птушкі сваімі крыламі ствараюць вецер, які дапамагае ёй не ўпасці. А потым пярнатыя мяняюцца месцамі? Дакладна, каб па чарзе паспаць і набрацца сіл для далейшага палёту. Ой, якія гэтыя птушачкі клопатлівыя. А не тое, што ты. Сябру нават і паляжаць спакойна не даеш. А вось яшчэ. Добрый вечар, сябры. Прывітанне, феечка. А вы што робіце? Разважаем пра карысць сну. Малайцы. Сон, асабліва маленькім, вельмі патрэбны. Толькі, феечка, я кажу Топу, што зараз не час спаць. Ён разлёгся і ляжыць сабе. Тёма, не зайздросць. Добра попросишь, я табе дам свою подушечку полежать. Вось яшчэ. І правільна. Топа, пад'ём. Нас чакае шмат розных спраў. Ну, якіх яшчэ спраў? Кніжкам і малюнкам без нас не абысціся. Ого, колькі іх за свята назбіралася. Іх трэба на палічкі паставіць. Феечка, цур мы з вамі малюнкамі займемся. Дамовіліся, а Топа разбярэцца з кніжкамі. З усім гэтым стосам? Не. Як не? Чаму? А у мяне... О, лапы! Нешта з самай раніцы не слухаюцца. О, як гэта не слухаюцца? А вось так. Я ім адно кажу рабіць, а яны, о, іншае робяць. Топа! Вось паглядзіце. Давай. Лапы, бярыце кніжку. О, вось бачыце, а яны за лодкам цягнуцца. Ого, ваш хитрун, што толькі не прыдумае, каб не дапамагаць. Праўду кажу, з іншымі лапамі тое ж самае адбываецца. Вось глядзіце. Лапы, а ну вядзіце мяне да шафы. О, бачыце, а яны мяне да камоды вядуць. Ой! Ай-яй-яй, атрымліваецца, ты больш не гаспадар сваім лапам? Эх, атрымліваецца. Тёма, няхай будзе так. Топа, у такім выпадку адпачывай, а мы з феечкай і самі справімся. Ну, добра. Гэтую кніжку трэба на адну паліцу. А вось гэту на іншую. Так. Гэтую на вось сюды. Ой, лапа, вы чаго? Каму кажу?
воду берите. Ой, не слухаются. Ой, что это? Ой, неужели на самой справе покрылдились? Ай-яй-яй-яй, я пожартовал. Топа, не стало легчей? Спокойнее. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, с книжками справились. Зараз з малюнками розберемося. Гей, лапы, подъем. Ой, ой, ой. Гэты малюнок треба покласти ось сюди. Так, гэты сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Гэты А ну, И хутка гэта на так само. воду идите. Чуете? Лапы. Ой, Сюди. ой, Федька, Сюди. Тёма, ой, хутчей сюди. Ой, Так, сюди. ой, ай-яй-яй. Топа, чого ти розкричався? Яны на самой справе не слухаються. А ранее як було не на самой справе? Ні, жартовал. Жартовал. Ну, докладней подманывал, как мне-то помогать вам. Ай, бачиш, як отрымліваецца, няправду нам сказаў, а лапы пакрыўдзіліся на цябе. І што, гэта так зараз заўсёды будзе? Не ведаем. Ой, Федька, придумайте что-нибудь, вы ж чараўніца. Что? Ну, что хотите, але калі ласка, верните лапы гаспадару. Ой, Топа, а ці захочуць яны зноў цябе слухацца? ой, а я могу прабачэння ў іх попросіць. Ну, не ведаю, падзейнічаеце, не? А калі яшчэ паабяцаю заўсёды пасля вуліцы ежы іх мыць? А вось гэта можа падзейнічаць. Спрабуй. Даражэнькія лапы, прабачце мне, калі ласка. З гэтага часу абяцаю з вами заўсёды сябраваць і добра даглядаць. Ну як? Топа, узять цацку. О! Падзейнічала! Слухаецца. Феечка, Тёмочка, пробачьте и вы мне. Обещаю больше ніколі вас не подманывать. Ну, як лічыш, Тёма? Прабачым? Толькі калі паабяцаеш, ты ў наступны раз прыбярэцца ў пакоі сам. Так? Один увесь покой. Ну, калі не, дык... Домовились. Ну, вось і добра, калі мы ва ўсім разабраліся, давайте глядзець мультфільм. Ну, а зараз, мои даражэнькія, час развітвацца з гледачамі і рыхтавацца да адпачынку. Памятаем, чистим зубки. Мыем лапкі, тварыкі. Бацькоў цалуем і ў ложачкі адпраўляемся. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доброй вам ночи, сябры. І чароўных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий, сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.